Усім прывітанне яшчэ раз, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашука, і мы працягваем абмяркоўваць падзею Беларусі і за яе межамі, і працягнем мы гэтае абмеркаванне разам з нашим гостем, філосафам, метадолагам Уладзімірам Мацкевічам. Добрый день, спадар Владимир. Добрый день, Зміцер, добрый день радыослухачам і гледачам на Ютубе. У нас некалькі тэмаў ёсць асноўных, якія я хацеў бы закрануць, і яны фактычна не то што тым ці іншым, а наўпростава тычацца і палітычных працэсаў. І таму, ведаеце, мне наш агульны сябра, літоўскі філосаф Мажэйкіс сказаў: называй мяне, Зміцер, палітычным філосафам. Мне падаецца, і вам гэта больш адпавядае. Палітычны філосаф. Згодныя? Так. Ну что ж, ад гэтага я буду і ўсім астатнім раю не просто там філосаф-метадолог, а палітычны філосаф Владимир Мацкевич. Тым больш, што палітычныя працэсы мы будзем і абмяркоўваць. Ну, найперш, ёсць две тэмы. Гэта ваша гульня, бо шмат спрэчак вакол яе, і координацыйная рада. З чаго пачнем? А давайте, Зміцер, вы выбирайте, бо для мяне гэта две галоўныя падзеі гэтага года, аб чым я неаднаразова казаў і по-ранейшаму прытрымоўваюся гэтага погляду, ну і раблю тое, што магу, менавіта для таго, каб і тое другое было слушным, кемлівым, рацыянальным. Добра, давайте тады пачнем з вашай арганізацыйна-дзейснай гульні, якая так уже і ў народзе і называецца гульня Мацкевіча. На якім этапе падрыхтоўка, фармаванне, ну все працэсы, звязаныя з яе арганізацыяй, падрыхтоўкай да правядзення, знаходзяцца? Ну, давайте будем даваць справаздачу. Я якраз зараз знаходжуся на такім інтэнсіве. Мы сабраліся на некалькі дзён з ігратэхнікамі нашымі, это 8 чалавек, і дапрацоўваем праграму і рэгламент гульні, і яе сцэніраванне ажыццяўляем, то бок мяркуем пра тое, што на ёй могуць адбывацца, якія падзеі будуць на гульні адбывацца, і як будуць паводзіць сябе тыя ці іншыя удзельнікі гульні, ось ігракі. Ну і гэта праца яшчэ на адзін дзень, то бок і заўтра мы яе працягнем. Я зараз ось адарваўся ад усіх, каб пагаварыць з вами пра гэта. Па-другое, мы ўжо набралі поўны склад таго, што дазваляе нам бюджэт, і трохі перабольшылі, это уже 60 з чымсьці чалавек з невялічкім, бо ёсць людзі, якія едуць, ну так бы мовіць, за свой кошт, і мы пагадзіліся з гэтым, бо жадаючых было нашмат болей. Хтосьці просто не можа сабе дазволіць такія выдаткі, а хтосьці, ну, кагосьці мы палічылі немэтазгодным запрашаць на гульню, вось, бо ўжо маем, скажем так, мадэль той часткі беларускага грамадства, якое сёння апынулася за мяжой. Зразумела, што не ўсе дыаспары прадстаўлены, хоць будуць людзі і з Амерыкі, з Украіны, з Польшчы, з Літвы, з Германіі, беларусы. Ну, то бок, вось, геаграфічна не поўнасцю, але ж досыць дакладна прадстаўлена дыаспара і эміграцыя. Што тычыцца палітычнай мапы, так скажем, нашей эміграцыі, то тут ёсць перакосы пэўныя. Адны групоўкі прадстаўлены большай колькасцю людзей, другія там адным чалавекам, можа быць, не галоўным у гэтым палітычным крыле. Ну, але ж тым не менш, усё больш-менш рэпрэзентатыўна сабрана. Ёсць прадстаўнікі і грасруту так званага, то бок нізавых ініцыятываў арганізацыю, ёсць прадстаўнікі палітычных буйных цэнтраў, грамадзянскай супольнасці. Так што можна сказаць, што на гэты момант палёт нармальны. Всё ідзе досыць адпаведна там задумцы, праграме і плану.
Спадар Владимир, не один раз вы уже про гэта казалі, але тым не менш пытанні, як я гляжу у соцсетках, задаюцца з гэтай нагоды, і таму можа быть коротко, що ж таки, якой мэты вы хочаце, плануеце, мяркуеце з дапамогай гэтай гульні дасягнуць? Ну, па-першае, гэта дакладная і рэалістычная арыентацыя у сённяшняй геапалітычнай сітуацыі ў свеце. Гэта арыентацыя ў сітуацыі, якая складаецца паміж двума нероўнымі часткамі беларусаў, тыя, хто сёння жыве пад рэжымам, і тыя, хто ад рэжыму схаваліся, ці рэжым сам выціснуў за мяжу. Вось паміж гэтымі двума часткамі беларусаў складаюцца вельмі цяжкія стасункі і адносіны. Мы пачынаем все горш разумець адзін аднаго. Ёсць узаемныя нейкія непаразуменні, можа быць прэтэнзіі. Нам вельмі трэба аднавіць, ну вось як тут з Кабанавым мы з Анатолем Лебедько дыскутавалі, і тое, што ён выставіў на YouTube, называецца крызіс даверу. Так вось нам сапраўды бракуе даверу і паміж беларусамі там, і паміж беларусамі тут, паміж беларусамі рознымі плынямі беларускімі тут ужо таксама трэба аднавіць давер, усталяваць взаемны давер паміж сабой. І гэта толькі адзін бок з праблемаў, якія мы хочам, каб былі вырашаны на гульні. Ну, а галоўнае істотнае, то бок такая ядерная праблема, якую мы бачым, гэта узгадненне розных дзеянняў, розных планаў, якімі кіруюцца асобныя групоўкі, арганізацыі, структуры, ініцыятывы, узгадненне паміж сабой, каб мы рухаліся да адзінай мэты, да нашай новай Беларусі. Бо сёння мы блытаемся адзін ад аднаго пад нагамі, можа быць, сеем недавер, крытыкуем часта несправядліва адзін аднаго. Мы сыходзім з таго, што все шчыра хочам новай Беларусі. І каб мы узгаднілі свае дзеянні, не навязваючы адзін аднаму тое, што мы лічым правільным. Хай сабе все робяць тое, што лічаць правільнымі, але ж узгоднена, і каб гэта складала сінергію. То бок наша агульныя намаганні мелі плён, каб яны рухалі нас да мэты, а не ў розныя бакі. Вось калі так, у агульных словах абмеркаваць тое, дзеля чаго мы робім гэтую гульню. Хоць самі метады гульні, мэты і метады гульні, напэўна, можна абмяркоўваць менавіта ў тэрмінах самой гульні. І у першы ж дзень, я думаю, што мы з удзельнікамі гульні это ўсё высветлім. Гэтаму хутка можна навучыцца і далей ужо 5 дзён працаваць так, як мае быць. Я вярнуся да дыскусій у сацыяльных сетках і пад вашымі пастамі, і не толькі з нагоды вашай гульні, таму што вы сапраўды тут здолелі разварушыць, зацікавіць, ці там яшчэ іншыя эмоцыі абудзіць з гэтай нагоды. Але у адным моманце, я памятаю, прыйшоў у каментары Александр Апейкін і заявіў: ну я ў такіх гульнях некалькі разоў удзельнічаў, прыкольна, конечно, але выніку яны ніякага не даюць. То бок таго, пра што гаворыць Мацкевіч, што вот ён запланаваў, каб такога выніку дасягнуць, гэтага наўрад ці будзе. Наколькі ўсё ж такі гульня можа спрацаваць на тое, што ўсё, пра што вы зараз сказалі, яно как-то так вот і здзейсніцца? Я не ведаю асабіста гэтага чалавека, але ён сказаў адну істотную рэч, якую я таксама павінен улічваць, і я яе улічваю у планаванні гульні і правядзення яе. Ён сказаў, што дурню гэта не дапаможа, а разумнаму гэта не патрэбна. Ці дурань гэта не зразумее, а разумнаму гэта не вельмі і патрэбна.
Я думаю, что менавіта так яно дзесьці і ёсць. Але разумныя, кемлівыя людзі павінны уметь дамаўляцца паміж сабой і сапраўды аднавіць давер паміж імі. Я лічу, што ў нашай беларускай апазіцыі і эміграцыі зараз дастаткова разумных, прафесійных людзей, якія ведаюць сваю справу і добра, адказна і сумленна яе робяць. Але ж не разумеюць адзін аднаго. Не разумеюць, што і хто робіць, да? І таму, калі мы азіраемся вокал, бачым, што хтосьці іншае побач робіць зусім іншае, не тое, што мы робім. Мы-то ведаем, што трэба рабіць, а яны што робяць і навошта. Да? І вось сустрэча і паразмаўляць пра гэта. І каб мы, рухаючыся да агульнай мэты, не таўкліся об аднаго, не заміналі адзін аднаго, мы павінны разумець не толькі тое, што робім самі, а і тое, што робяць нашыя паплечнікі. Можа быць, нават і некаторы час, скажем, апаненты. І мы з апанентамі можам зняць недарэчнасці, недамоўленасці і так далей. І вось гэта ўсё дасягальна ў гульні. І чаму гэта недасягальна, напрыклад, на канферэнцыях ці там на нейкіх там самітах, да? Таму што на канферэнцыях чалавек выказаўся, другі там нават пакрытыкаваўшы яго, там паслухаўшы трэцяга і так далей, і ўсе застаюцца пры сваіх меркаваннях, не узгадняючы пазіцыі, не здымаючы супярэчнасцяў паміж сабой. На гульні, і чаму гульня не можа там укладацца ў адзін дзень, ці нават у 2 дня, як канферэнцыя звычайна праводзіцца двухдзённая. Таму што за гэты час проста немагчыма паразумецца і узгадніць сваё бачанне. І сапраўды, выслухаўшы апанентаў, можа быць унесці карэктыроўкі ў свае планы і ў свае мэты. Вы давалі адказ у сваіх допісах на гэтае пытанне, але тым не менш, раз задаецца яно, значыцца, не ўсе зразумелі ці не ўсе пачулі, але яно сапраўды важнае і цікавае. Белагентура пытаецца: спадар Владимир, раскажыце, які фармат? Гэта па прынцыпе онлайн-шоу, дзе ўсе ахвочыя могуць глядзець онлайн за ігрой, ці гэта ўсё ж таки свайго роду закрыты клуб і шырокая грамадскасць не зможа сачыць за працэсам? Я б з задавальненнем паставіў там стрымы, зумы з гульні, каб за гэтым маглі назіраць усе зацікаўленыя беларусы. Але мне ніхто не зразумее гэтага з прычынаў бяспекі. Пагадзіцеся, што гэта небяспечна для шмат якіх людзей, тым больш, не называючы імёнаў, я ведаю, што людзі сапраўды знаходзяцца пад пагрозаю. Таму гэта проста немагчыма, на жаль. Конечно, было б добра, каб транслявалася гульня ў адкрытым эфіре, як калісьці там вось у часы, апошнія часы перабудовы трансляваліся паседжанні Верховнага Савета, да, як спрачаюцца дэпутаты, пра што яны думаюць, да, якія рашэнні прымаюць, каб гэта кожны ведаў. Празрыстасць у палітыцы, мне падаецца, найбольш такая пажаданая функцыя, пажаданая мэта. На жаль, на сённяшні дзень гэта немагчыма. Паглядзіце, нават у каардынацыйную раду шмат хто баіцца удзельнічаць не тое, што высоўваючы сваю кандыдатуру, а нават у галасаванні, баючыся рэпрэсіяў, там пераследу і так далей. Таму пагадзіцеся, што пры ўсім маім жаданні трансляцыю арганізаваць немагчыма, і нават пасля таго, як гэта будзе, я думаю, мы не будем выставлять там усе відэа і так далей, толькі па ўзгадненню з тымі, хто не баіцца і хто дасць на гэта згоду, скажем, іх выступы там на пленарных паседжаннях. Вось. Але вынікі гульні, чаму вось столькі намаганняў я для гэтага прыкладаў, бо яны істотныя, патрэбныя, каштоўныя для ўсёй беларускай супольнасці і тут, і ў краіне, асабліва для нашай эміграцыі. Таму вынікі мы, конечно ж, агучым і все выкладзем. На апрацоўку вынікаў я бяру яшчэ месяца 2, бо гэта не так проста інтэнсіўную працу 5 дзён выкласці ў зразумелай форме для тых, хто там не ўдзельнічаў.
Ну, зразумела, гэта закрыты клуб, бо мы адмыслова выязджаем, да, каб не мець лішніх там стасункаў са светом, каб пагрузіцца цалкам інтэнсіўна прапрацаваць плённа 5 гэтых дзён. Мэта накіравана плённа і рацыянальна. Вы такое слово прогучала ад вас як адна з мэтаў, адно таго, чаго у нас не стае у сённяшняй грамадстве, у дыаспары, это давер. Вот одно слово. Калі глядзець на тое, што адбываецца шмат працэсаў у той же самой дыаспары, пачынаючы ад пэўнай там канкурэнцыі, працягваючы там несупадзеннем меркаванняў і працягваючы крытыкай звычайнай і заканчваючы самым там крайнім флангам, дзе знаходзяцца тыя, якія просто спрабуюць там как бы так бачыць вакол толькі ворагаў, агентуру, маргінез і ўсё астатняе. Ну вот да аднаго з таких вы 2 разы на эфир хадзілі. Як вы лічыце, давер магчымы ў такой сітуацыі, такога раскіданага супрацьстаяння ад нейкага лайтовага да нейкага такого варожа-прынцыповага? Ну, вось глядзіце, скажем, Кабанов, які паклікаў мяне і Анатолий Лебедька ў свой эфир, прыклаў пэўныя намаганні, каб не толькі звесці нас у дыскусіі, да, а каб паспрыяць аднаўленню ці там усталяванню ўзаемнага даверу. Хоць асобага недаверу з Лебедькам у меня не было, але ж мы сапраўды вельмі розныя, падыходы у нас розныя, шмат супярэчнасцяў есть і так далей. Калі мы самі ідзем насустрач адзін аднаму, і яшчэ трэцяя асоба, у прыватнасці вось Кабанов, гэтаму спрыяе, то это цалкам магчыма. Той самы паплечнік Петрухіна, бо калісьці яны ў Брэсце працавалі разам і вялі гэты знакаміты блог. Зараз яны разышліся трохі паасобку працуюць. Петрухін выбірае зусім іншы накірунак дзейнасці, і ён хутчэй сее недавер паміж людзьмі, да? Гэта абвінавачванне там кагосьці ў тым, што гэта грантасмокі, кагосьці ў тым, што гэта агенты там і так далей, да? То можна, як кажуць, час збіраць камні і час раскідаць камяні. В этом сэнсе і людзі таксама. І адны працуюць на тое, каб сеяць недавер, другія на тое, каб яго пераадольваць і усталёўваць узаемны давер. І сёння розныя людзі працуюць на рознае. Я это еще называю гульнёй на павышэнне ці гульнёй на паніжэнне. Як на біржы гэта гульня адбываецца, ведаеце? Або мы працуем на расцярушванне і пераўтварэнне беларускіх палітыкаў у мізераблей нейкіх, да, вось нешта такое, неістотнае, неважнае там і так далей, або мы працуем на іх аўтарытэт. На аўтарытэт, узмацненне іх уплыву, на тое, каб яны мелі больш улады і каб яны былі больш важкімі і упэўненымі ў перамовах с еўрапейскімі, амерыканскімі палітыкамі і так далей. Я лічу, што, напрыклад, з першых жа дзён, як я толькі пераадолеў свой мараторый на ўзаемадзеянне са сродкамі масавай інфармацыі, я працаваў на аднаўленне даверу да Светланы Ціхановскай. Да? І лічу, што калі мы будзем падрываць і далей давер да яе, абвінавачваць там у тым, у чым яна не вінаватая, вешаць на яе ўсе грахі, усіх сабак, як называюцца, да? То это нікому на карысць не пойдзе. Іншая справа, што мы павінны прызнаваць таксама і права на памылкі, якія робяць і офіс, і НАУ, там, і ўсе, да? Але памылкі, не абвінавачванне іх у тых, што яны здраднікі, там, і так далей. Памылкі можна выпраўляць. А здраду выправіць немагчыма, здрада патрабуе пакарання. Да? Вось з чого мы хочам? Пакараць Ціхановскую? Почекайте, у нас непакараны режим, непакараная Лукашенко, непакараныя там людзі, якія катавалі, мардавалі беларусаў у турмах, лагерях і невядома дзе. Да? У нас шмат застаецца злачынцаў непакаранымі, а мы хочам якойсьці кары для тых, хто, можа быць, не вельмі дакладна, але працуе на новую Беларусь.
Ну, давайте урэшце рэшт будем дараваць адзін аднаму аж памылкі не для того, каб іх пакідаць, а каб потым супольна іх выпраўляць і паказваць адзін аднаму на памылкі, а не рабіць адзін з аднаго злодзея, здрадніка там ці кагосьці яшчэ. Вы сказали, что тыя значныя знакавыя там ці важкія фігуры, на якія ну вы як вы лічыце мусілі бы паўдзельнічаць у гэтай гульні, ўсё ж таки удзелу ў ёй браць не будуць. Можна казаць там хто каго канкрэтна вы маеце на ўвазе, як увогуле наколькі прадстаўнічая будзе вось гэтая каманда гульцоў? Ну, я уже сказал спачатку, что усе структуры так ці інакш прадстаўленыя на гульні. Іншая справа, что не першымі асобамі. І мне в гэтым сэнсе вельмі шкада. Я лічу, что офіс, які адмовіўся ад удзелу Ціхановскай і Франака Вечорка ў гульні, робіць памылку. Але ну паколькі я з імі размаўляў, узгадняў там дату пачатку і так далей, шмат говорил про гэта, я могу, ну, скажем так, маю право покрыўдзіцца, але ж я крыўдзіцца не буду, крыўды нічому не дапамогуць, і таму я кажу, ну хлопцы і дзяўчаты, вы зрабілі памылку, зараз уже напэўна позна выпраўляць гэтую памылку, да? Але ж ну тады я вас попрошу просто тыя удзельнікі, якія будуць ад офіса, хай зробяць па гульні вам справаздачу дакладную, поўную, да? І я чакаю ад вас потым рэакцыі на вынікі гэтай гульні. І адразу пасля гульні, калі вам справаздачу з ваш прадстаўнікі зробяць, так і потым на тую справаздачу, ну і вынікі, якія мы з камандай ігратэхнікаў падрыхтуем вось, ну, па аналізу і рэфлексіі ўсяго таго, што адбылося месяца праз 2. Вось так. Ну, а вы кажаце вот наконт офіса, а па першых асобах, скажем, ад партыі разам, ад НАУ там ці іншых структураў, увогуле, скажем так, вольная Беларусь прадстаўлена кім-небудзь? Ну, глядзіце, будзе, я не баюся назваць і думаю, што Віктор Дмітрович не пакрыўдзіцца, сам Бабарыка будзе прымаць у гульні удзел. На жаль, тут я кажу, што непрапарцыйнае прадстаўніцтва адбываецца. Вось партыя разам і іншыя бабарыканцы, хоць яны зараз розныя, да? Яны будуць прадстаўленыя досыць добра на гульні. Да? Пра каго вы там яшчэ пыталіся? Ну, вось вольная Беларусь. Зянона Станіславовича. Зянона Станіславовича, на жаль, амаль няма. Там будуць людзі прыхільнікі гэтага, але я запрашаў Паўла Усова, ну, не можа. По пэўных прычынах, там, напэўна, аб'ектыўных прычынах там і так далей. Шмат людзей, якіх я запрашаў, якія па аб'ектыўных прычынах не могуць удзельнічаць, і мне это шкада. Не ўсіх я могу сказаць, што это памылка іх, бо тут сапраўды ёсць прычыны не ўдзелу. Ну, сапраўды, амаль тыдзень вырваць з паўсядзённых там клопатаў не кожны здолен чалавек, і могуць быць там накладацца нейкія іншыя мерапрыемствы. Всё это, ну, зразумела, ну, жыццё ёсць жыццё, да? Таму я не ведаю, чаму Павел Усов не паехаў. Зенона Станіславович я трохі баяўся б і сам, і да, запрашаць, хоць я вельмі паважаю яго прынцыповую пазіцыю, але вось яго звычка знаходзіць паўсюль ворагаў, здраднікаў і агентаў, ну, яна не паспрыяла б якраз той мэце, пра якую мы з вами трохі пагаварылі, да, усталяванне даверу ўзаемнага. Ну, яшчэ засталіся Хоць у непасрэдных зносінах Зенон Станіславович все ж таки больш лагодны, чым там, дзе ён прамовы прагаворвае. Ну і можа быць з такіх гульцоў яшчэ застаецца, скажем, НАУ, ну то бок Павел Латушка, ну і да прыкладу Цыпкала. НАУ ёсць, да. Ну, ведаеце, вось я скажу так, не будзе на гульні Максіма Знака. Я вельмі паважаю гэтага чалавека, хоць я яго часта крытыкаваў, і ёсць за што яго крытыкаваць па тых часах,
20-го года, да, але зараз ён кажа, ну вось, а чаму мяне не запросили, а сапраўды мы просто спазніліся яго запросить, напэўна трэба было. Я кажу, ну ты ж пазіцынаваў себе як паэт, бард, да, а не нават не палітычны актывіст, як Колесникова это сказала про сябе, да. Таму, ну ведаеш, калі мы перабіраем просто палітычнае поле, а тут, ну скажем так, пару сотен людей значных, все равно вымушаны отобрать на гульню, запросить там человек 60. Ну, запрашали мы, скажем, человек 80, хтосьці там адмаўляўся и так далее. Но вот зараз уже заполнены, так скажем, штат гульцов, да? Ну и хтосьці туды не потрапіў. Ну, так ёсць. Я так ёсць, і гэта недарэчнасць, звязаная з, у тым ліку, напэўна, з недастатковай маёй уплывовасцю, ці там вядомасцю, да? Бо я не ў кожнага магу узгадаць, а часам узгадваю, калі чалавек сам выходзіць са мной на контакт. Ну, гульня ёсць гульня, ведаеце? Ну і два таких пытання, можа быть, на закрыццё гэтай тэмы. Одно от с нашага чата. Дима пытается: разумее спадар Мацкевич, что вызваляць краіну ад рэжыму магчыма толькі праз сілавыя сцэнары, а не ігрулькі ў гульні. Я ведаю такое меркаванне, але я таксама ведаю, что за 6 гадоў пасля 20-го года і ў 20-м годзе яшчэ ні адзін Дима не змог сабраць дастатковую сілу, каб вось гвалтоўным ці сілавым шляхам вызваліць краіну. Калі у Димы будзе, так скажем, 2-3 дивизии, я з ім сур'ёзна поговорю. И приду и скажу, что я готовы дапамагаць. Вось. А зараз я трохи жартоўна до гэтага ставлюся. Дзякуй Богу, что беларускіх добраахвотнікаў, волонцёраў ва Украине, у зброеных сілах Украины досыць шмат. И мне нават кажуць, я сам не проверял, что з замежнікаў беларусаў там наибольшая колькасць воюе за Украину. Слава героям! И тут я цалкам это падтрымоўваю. Але, ведаеце, размахивать кулаками и пагражаць гвалтоўным переворотом Украине, калі у вас не наберэцца нават 30-50 ваяроў, да? Ну, вы можете и далее яшчэ 60 год распавядаць, что только силовым шляхам мы можем вызваліць краіну. Давайте выкарыстоўваць усе магчымыя шляхі. Ну і нічога супраць. Да. Прэтэнзія, якую, я думаю, что выказывалі і вам, дзесьці я бачыў у каментарах, якую выказваюць зараз усім структурам дэмсілаў з нагоды того, что траціце грошы на нейкія там канферэнцыі, поездки, яшчэ нейкую незразумелую фігню, лепш бы гэтыя грошы скіравалі, ну, напрыклад, на дапамогу палітвязням. І тое ж самае, я так здаю, калі не памыляюся, бачу адносна вашай гульні. Колькі гэта гульня будзе каштаваць, лепш бы он на падтрымку палітвязняў грошы скіравалі. Спадар Владимир. Перарываецца неяк сувязь, вельмі дрэнна чуваць. Зараз чуеце, паўтарыць? Тую зараз, да. Так. Алло, змейте. Да. Паўтараю, прэтэнзіі, якія выказваюцца шмат такім дэмакратычным структурам з нагоды таго, што вы траціце грошы на нейкія канферэнцыі, паездкі, дыскусіі, фуршэты, ўсё астатняе, маўляў, лепей бы гэтыя грошы скіравалі там на дапамогу палітвязням. Тое ж самае, здаецца, я чытаў і пад нейкім адным з вашых допісаў тую ж самую прэтэнзію. Каму патрэбная гэта гульня, лепш бы грошы, якія на яе будуць затрачаныя, скіравалі тым жа палітвязням на падтрымку. Што вы адкажаце таким на такія прэтэнзіі? Ну, у мяне некалькі адказаў, і гэта пытанне сапраўды кіраванае на падрыў даверу адзін аднаго. Давайте пачнем з таго, што недарэчна лічыць чужыя грошы. Тое, што выдаткі на гульню, я нікога не абрабаваў, ні ў каго не пазычаў,
гэтыя грошы знайшліся, і я скажу нават як, ну, фармальна распавяду, як это адбываецца. Ведаеце, у беларускай апазіцыі, у беларускай эміграцыі ёсць грошы. І іх нават дастаткова, я б сказаў. Але, як казаў свой час Кот Матроскін у знакамітым мультфільме, грошы ў нас ёсць, у нас розуму не хапае. Каб узяць гэтыя грошы, трэба прадставіць план ці там праект, заслугоўваючы даверу. На сённяшні дзень вельмі знізіўся патэнцыял збора грошай. Вось бачыце, на апошні выхад, на апошнюю плынь палітвязняў, якія вызваліліся, грошы збіраюцца з вялікай цяжкасцю. Не так, як збіраліся на першыя плыні, да? Які, ну так, раз, і адразу у той же самы дзень дастаткова нават болей грошай збіралася. Чаму? Менавіта таму, што мы перасталі давяряць адзін аднаму, да? І грошы пад добрую справу заўсёды знайсці можна. Але нават прадстаўленая добрая справа толькі тады здольная неяк прыўлечь інвестыцыі пад яе, калі інвестары, калі тыя, хто могуць ахвяраваць грошы, давяраюць тым, хто бярэцца за гэтую справу. Таму нам вельмі неабходна гэтае вяртанне даверу, і там крыніцы, адкуль я ўзяў гэтыя грошы, мне сказалі, у нас ёсць, і мы маглі б дапамагаць, і мы дапамагаем палітвязням, культуры там і так далее, але палітыкам не памагаем. І палітыкам, і шмат якім яшчэ грамадзянскім ініцыятывам, бо мы просто не давяряем, мы не верим, что их мэты реалістычныя. Мы не верим, что тыя людзі, якія прапануюць нават добрыя справы, здольныя іх дасягнуць. Вось гэта замінае нам мець добрыя бюджеты і так далей. І у тым ліку і тое ныццё, да, і гвалт, які там падымаецца шум пра тое, што хтосьці крадзе грошы, грантасосы там, да, і вось гэтыя аматары лічыць грошы ў чужых кішэнях, якія ведаюць, на што іх патраціць. Ведаеце, палітвязням трэба дапамагаць. І дапамога гэта ёсць. Я сам адчуваў на сябе, як толькі выйшаў, адразу гэтую дапамогу. Але немагчыма патраціць усе грошы на гэта, а як тады шукаць грошы на перамогу, на новую Беларусь і так далей. Фінансаванне патрабуюць самыя розныя дзеянні, да? Ці ўжо вы думаеце, што тая самая Светлана Ціхановская будзе сустракацца з прэзідэнтамі іншых краінах у дранай спадніцы, у парваных з дзіркамі калготках? Ну, вы ж разумееце, што грошы і выдаткі, яны павінны адпавядаць тым патрэбам і тым задачам, на якія яны выдаюцца. І вось это самая агідная спроба, да, лічыць грошы не сваі, а чужыя, і раіць камусьці, хто мае грошы, куды іх варта патраціць, вось мы лепш ведаем. Калі вы лепш ведаеце, такія разумныя, чаму у вас саміх няма грошай, каб патраціць на добрыя справы? Ну, это может быть, я так зараз трохи грубо кажу, да, але ж, давайте все ж таки возьмемся за розум и почнем до гэтага ставиться рационально, а не эмоционально. Уже конкретно закрываючы гэтую тэму, просто пытанне ад Вожыка Патрыёта было цікавае. Ён піша про тое, што вы казалі, што так, зараз дайду, про тое, што нібыта будуць браць удзел у гэтай гульні прадстаўнікі ваяроў, добраахвотнікаў. Ці сапраўды яны будуць, бо менавіта яны такія ініцыятывы звычайна крытыкуюць за абстрактнасць. Будуць. Коротко і зразумела. Будуць, да. Зразумела, што імёны я называць не буду, але літаральна некалькі чалавек будзе менавіта прямо з перадавой. Добра, дзякуй, будзем чакаць гэтай гульні. Я не запрошаны, але я думаю, што пасля спадар Владимир прыйдзе до нас на эфир і раскажа. Адмыслова адмаўляў журналістам. Вось менеджерам ад журналістыкі, ад СМІ, да, ёсць некалькі будзе, да, а вось журналістаў, не, ведаеце, зноў жа, з прычынаў бяспекі, з прычынаў таго, што журналістам гэта патрэбна як інфармацыйная нагода, а не скажем, узважаны вынік усё гэта.
ладно, будем лічыць, что соскочили. Добра, спадар Владимир, давайте до іншай темы. Вы даслали мне свой такі праграмны артыкул. Ну, как бы вы дасылали яго пэўным толькі суразмоўцам, але сыходзячы з таго, что вы пасля яго апублікавалі у чаце толькі рэфарматары і рэфарматаркі, значыцца, гэта ўсё ж таки пайшло на больш шырокую аўдыторыю, і я вырашыў, что можна закрануць гэтую тэму. Ваш артикул называется... Змитер, я не сам текст кинул в этот чат, а я попросил ноутбук LM, это штучный интеллект, да, нейросетка такая, подрыхтовать мне несколько спрощенных вариантов. І вось спрошчаныя варианты, ну, на жаль, шмат хто мае алергію на прадукты штучнага інтэлекту, таму не паслухалі. Але я раю ўсё ж таки паслухаць, да, тое, што я паставіў у той самы чат. Просто я не ведаю, як это ў Facebook паставіць аўдыо, да? А тое, што вось там нібыта відэо з прэзентацыяй, яно варта таго, бо штучны інтэлект справіўся з разуменнем і спрашчэннем вельмі добра. Мне нават самому некаторыя месцы там спадабаліся. Ну, а для того, каб поставіць у Facebook, там трэба перазаліць, но гэта ўжо іншая сітуацыя. Так вось, ваш артыкул ці ваше разважанні вы назвалі «Каму выгодна сарваць выбары ў каардынацыйную раду». Ваше стаўленне да каардынацыйнай рады, што гэта вы агучылі на самом пачатку, што гэта адна са знакавых падзеяў гэтага года бягучага. Але ўсё ж таки, каму выгодна сарваць? Увогуле, як вы ацэньваеце ўсё? Чым гульня моя. Да. Як вы все это, весь гэты працэс ацэньваеце і куды ён ідзе? На ваш погляд, глеючы на тое, хто падаўся, хто ухіліўся ад удзелу, ну і ўвогуле ад таго, што вакол адбываецца. Ну, тут зноў жа все чыннікі трэба разабраць паасобку. Паглядзіце, галоўныя палітычныя фігуранты, персонажы не падаліся туды. Да? Ні бабарыканцы, ні, скажем, ціханоўцы, ні там пазнякоўцы, ну, шмат хто з тых, хто меў бы права і, ну, скажем так, не просто права, а напэўна нават выклік, да, удзельнічаць у выбарах. Паглядзіце, колькі было спадзяванняў на лідараў, якія сидзелі ў турме і спадзяваліся, што вось яны выйдуць і возьмуць у свае рукі там весь працэс. Да? Северынец не ідзе, Дашкевич не ідзе, что там, Ціхановскі зараз не ідзе, да? Шмат чаканняў у гэтым сэнсе не апраўдана. І я не вінавачу северынца, напрыклад, за тое, што ён не ідзе. Ці бабарыку. Мы з Віктором Дмитриевичем таксама пра гэта гаварылі. Ведаеце, ён лічыць гэта немэтазгодным. Бо выбары арганізаваны вельмі дрэнна, ні грошай няма, ні піару няма, ні агітацыі няма і так далей. Ну, зразумела, што менавіта таму і дрэнна, што няма пад гэта бюджэтаў і фінансавання. А чаму няма бюджэтаў? Таму што ніхто не давярае гэтаму гэтай каардынацыйнай радзе, асабліва з таго, што паказала, чым як паказала сабе каардынацыйная рада мінулага склікання. Зразумела, што фракцыя большасці мінулага склікання, яна падалася і будзе балатавацца ў новы склад, да? І зноў тады вось гэта паказвае, што новы склад, як на сёння, калі гэта ў траўні адбудуцца выбары, ён будзе паўтарэннем таго складу, мінулага складу каардынацыйнай рады, які і выклікаў недавер да сябе. Ну тады навошта гэта рабіць, калі можна ўсё паправіць, можна заахвоціць і бабарыканцаў, і ціханоўцаў, там, і шмат якіх яшчэ груповак, якія з'явіліся, у тым ліку і вось гэтыя групоўкі, зараз актыўныя групоўкі былых палітвязняў, да, ваяроў, там, не ведаю, літвінаў там, і так далей. І прычым гэты час патраціць не толькі на падрыхтоўку да выбараў, агітацыю, а і на збор сродкаў, да, заахвоціць інвестараў на гэта, каб было на што праводзіць піар-кампанію і агітацыю, і працу з тымі, хто туды пойдзе.
туды пойдзе, каб яны разумелі правильно з аднаго боку і глубока разумелі функцыі і прызначэння координацыйнай рады як протапарламента, а не просто як тусовки і дыскусіоннай пляцоўкі. Это раз. І по-другое, паглядзіце, нават парламенты шмат якіх краінаў не збіраюць, не складаюць колькасці там больш за 1,5 сотні, а то і да гэтага. У нас вельмі раздутая колькасць дэлегатаў і дэпутатаў координацыйнай рады. 80 чалавек это занадта. Таму я кажу, каб мы мелі прафесійную, больш прафесійную, кемлівую, кампетэнтную координацыйную раду, трэба скараціць колькасць того, хто будзе яе членамі. І яшчэ вельмі істотна вызначыцца, а хто члены координацыйнай рады? Калі гэта парламент, протапарламент, то гэта дэпутаты. Дэпутаты гэта не дэлегаты. Гэта не лабісты інтарэсаў адпаведных мэтавых групаў. І тады будуць прэтэнзіі у мяне прыватнасці там і у тых, хто разумее функцыі протапарламенту, у таго ж Анатолія Лебедька там і так далее. Дарэчы, чаму Анатоль Лебедька сам не ідзе, хоць парламент, парламенцкая праца это галоўная яго місія там па жыцці ўжо шмат дзесяцігоддзяў. Да? Яму там якраз і месца ў гэтай координацыйнай радзе, тым больш што Еўрапарламент прызнае координацыйную раду легітымным прадстаўніком беларускай, не толькі беларускай эміграцыі, а ўвогуле Беларусі. Дык вось, калі маладзёвы плынь, якая прысутнічае ў координацыйнай радзе, ці там ФМ-група і так далей, калі яны там толькі каб лабіраваць уласныя інтарэсы, они з'яўляюцца законатворцамі і прадстаўнікамі ўсёй беларускай нацыі, то гэта тусовачка і дыскусійная пляцоўка, дзе лабісты, нават меючы на ўвазе тыя сціплыя магчымасці координацыйнай рады, прасоўваюць свае інтарэсы. А такая дыскусійная пляцовачка, як механізм прасоўвання інтарэсаў моладзі, ці там жанчын, ці там нават пенсіянераў, ці там ветэранаў вайны, і так далей, яна нікому не цікавая. Цікавы і патрэбны нам протапарламент, а не вось такая дыскусійная пляцовачка, якой сталася, вярнулася пасля таго склікання, які там номер быў, другі, здаецца, да? Калі спікерам быў Егораў, там Жываглот і так далей. Да? Вось папярэдні склад координацыйнай рады фактычна вярнуў ей статус дыскусійнай пляцоўкі, скідваючы функцыі протапарламента. І таму рада страціла давер. Вось вяртанне даверу таксама да рады гэта велізарны пласт работы, які сёння ніхто не робіць. Нават тыя, хто ідзе туды. Тая самая фракцыя большасці у мінулым складзе, фракцыя Латушкі, Губарэвіча і так далей, яны ж не робяць нічого для таго, каб падвысіць аўтарытэт координацыйнай рады там і так далей. А калі мне Павел Латушка, я чую, напрыклад, учора на Белсаце там, што ён кажа пра свае поспехі і дасягненні, як ён там лабіраваў інтарэсы там сярод польскіх міністэрстваў там для беларусаў і так далей. Я разумею і я ухваляю гэта, да, я цэню і шаную тое, што ён гэта робіць. Але паглядзіце, робяць ён гэта на ўласным аўтарытэце, як Павел Латушка, а не як прадстаўнік координацыйнай рады. Калі мае Светлана дасягненне свае Ціхановская, яна робіць гэта як Светлана Ціхановская, а не як прадстаўнік, легітымны прадстаўнік, абраны координацыйнай радай вось у якасці лідара беларускай усей эміграцыі. Каб яна мела такі статус, то можна было б і узгадняць пазіцыю протапарламента нашага і офіса, і НАУ, і пераходнага кабінета і так далей. Што на сённяшні дзень не адбываецца. Навошта, пагадзіцеся, пераходнаму кабінету слухаць парады ці рэкамендацыі координацыйнай рады. У тым складзе, які быў. Глупства. Вось. А калі рада будзе абрана сапраўды з кемлівых адказных дэпутатаў,
да, якія будуць мець паўнамоцтвы так ці інакш уплываць на вызначэнне кандыдатаў на пасады ў пераходнага кабінету і права парламент, ну тады і кабінет будзе ўзгадняць да, і дамаўляцца з каардынацыйнай радаю, і тады яго рашэнні будуць больш важкімі, больш грунтоўнымі, больш кемлемымі. Volkswagen Golf піша: лепей 10 чалавек, але як Мацкевич, чым 80 ноунеймаў. Ну, але я хочу азначыць, што Мацкевич таксама не ідзе ў каардынацыйную раду, як і яго лепшы вучань Андрей Ягораў. Ну, а ўвогуле, калі вяртацца да таго, што знакавыя персоны не бяруць удзел, кшталту там таго ж самага Севярынца, ці Бабарыкі, ці Калеснікавай і ўсё астатняе, то что тут, якія тут пагрозы ў гэтым могуць быць? Я тут чытаў развагі на гэты конт Юрыя Дракахруста, і ён піша, што пралічылі з палітычнага пункту гледжання, што гэта ім не на карысць можа пайсці гэты ўдзел, і таму адмовіліся. То бок што, ставім на першае месца палітычную карысць для вот сябе, сваіх структураў, а не карысць для дыаспары, для ўвогуле Беларусі? Так атрымоўваецца. На жаль, пераслед сваіх эгоістычных вузкакарпаратыўных інтарэсаў на сённяшні дзень вышэйшы амаль для ўсіх гульцоў палітычнага поля, вышэйшы за агульнанацыянальныя інтарэсы. Ну, не я ж першы, не я ж адзіны пра гэта кажу. Можа быць, я кажу гэта больш рэзка і часцей, чым іншыя, да? Але так яно і ёсць. І на сённяшні дзень чаму не пайшлі бабарыканцы, той самы Егораў? Я на гэта яму паказваў як на яго памылку таксама, але ну, я яго разумею пры тым. Да? Яны ідуць таму, што не толькі гэта не мэтазгодна, таму што гэта не падвысіць іх аўтарытэт. Удзел не ў аўтарытэтным хаўрусе, у нейкай там супольнасці, якая сёння называецца рада, да? Яно не падвысіць магчымасці, аўтарытэт ні Егораву, ні Бабарыкі, так далей. Чаму я не іду? Ну, ведаеце, я шмат чаго магу больш, як палітычны філосаф, незалежная цалкам фігура, ну, прычым без канкурэнтаў. На жаль, да, у мне ў гэтым статусе няма канкурэнтаў. А калі я пайду ў каардынацыйную раду, то там на мяне нахлыне шэраг задачаў бюрократычных, там, нейкіх яшчэ палітычных, да? Мне прыйдзецца заняць пазіцыю не над вось гэтым полем, каб я быў аналітыкам, крытыкам і мог прапанаваць агульныя нейкія ініцыятывы кшталту нашай гульні. Да? Я стану адным з чальцоў палітычнай групоўкі некай. А я кажу, сённяшнія усе палітычныя групоўкі да, вось зацыкленыя на сваіх эгоістычных і карпаратыўных інтарэсаў. Это трэба пераадольваць. І пераадольваць гэта можна толькі тады, калі каардынацыйная рада мала таго, што будзе пераўтварацца ў протапарламент, будзе станавіцца, развівацца як протапарламент, але яшчэ і мы будзем мець моцную грамадзянскую супольнасць у складзе і грамадзянскіх арганізацыяў, і такіх людзей кшталту мяне, вольных філосафаў, да, якія з агульных пазіцый ад імя ну, скажем, такой уяўнай супольнасці кшталту нацыі, грамадзянскай супольнасці і так далей аналізаваць і нейкім чынам карэктаваць дзейнасць каардынацыйнай рады. Больш таго, адна з маіх прапановаў, я і агучваў шмат каму з палітычных гульцоў, складаецца з таго, што каардынацыйная рада абавязкова павінна мець уласную фабрыку думкі, кшталту таго, як такія фабрыкі ёсць у амерыканскага кангрэсу, у шмат якіх еўрапейскіх парламентах, нават у літоўскага сойму ёсць некалькі такіх груповак, можа быць, не вельмі інстытуцыяналізаваных. Той самы Гінтас Мажэйкіс, узгаданы вамі, да, ён адзін з дарадцаў дэпутатаў адной з фракцый парламенту літоўскага. Так вось, кшталту Rent Corporation,
при парламенце, каб депутаты прымалі рашэнне супольныя не толькі на падставе сваіх меркаванняў і сваіх думак, а абапіраліся на грунтоўную прапрацоўку экспертамі, аналітыкамі, прафесіяналамі з фабрыкі думкі, да, усіх пытанняў, каб яны былі падрыхтаваныя да самых розных нечаканасцяў, якіх шмат у палітычным жыцці, да, і на кожны раз мелі вельмі прафесійна, кемліва зробленыя прапановы. Ну і на завяршэнне, спадар Владимир, а можа быць і добра, што вось гэтыя как бы зубры ад палітыкі, там ўсяго астатняга не ідуць. Можа, час прыйшоў для новых людзей. Вось паглядзіце, калі гэтыя спісы, яны ўжо, дарэчы, ёсць, іх можна паглядзець, 9 спісаў паглядзець, там вельмі шмат людзей, якіх мы не ведалі, якія вось зараз вырашылі пайсці і паспрабаваць. Час новых людзей, час новых ідэй, вот смена пакаленняў. Это было б вельмі добра. І я толькі за смену пакаленняў. І ведаеце, тут недавно зусім уже нават наведваючы Варшаву, я выслухаў шмат крытыкі ў свой бок з-за недаацэнкі моладзі. У меня такой недаацэнкі няма, але я толькі за смену, ратацыю лідараў. Можа быць, сапраўды час новых лідараў, калі б гэтыя лідары маглі вучыцца на памылках мінулых лідараў, да? І стаять, ну, скажем, ісці па іх слядах больш правільным шляхам, да? Абмяркоўваючы гэта і з тымі, хто гэтыя памылкі нарабіў, тым ліку і так далей. А то прыходзіць новая, як кажуць, метла і пачынае па новому месці, сціраючы ўсе напрацоўкі таго, што зрабілі папярэднікі. Да? Кожны раз з чыстага ліста пачынаць. Ну, мы так гэта праходзілі. Кожнае пакаленне адраджэнцаў, а ў Беларусі ніколі не паміралі з часоў, там, я не ведаю, нават ранейшых, чым у Каліноўскага, з філаматаў і філарэтаў, скажем так, не знікалі пакаленні адраджэнцаў. Больш моцныя, менш моцныя, там і так далей. Калі на паўстанне паўставалі, калі стварылі БНР, калі падчас перабудовы нарэшце дамагліся незалежнасці і так далей. Кожнае новае пакаленне адраджэнцаў лічыць, што яно разумнейшае за папярэднікаў, не ўлічваючы досвед папярэднікаў, пачынае рабіць тыя самыя памылкі, якія рабілі папярэднікі. І вось гэта мяне непакоіць, а не тое, што адбываецца ратацыя лідараў. Я б яе толькі вітаў. Дзякуй вялікі. На жаль, трэба завяршаць нашу размову. Ну што ж, чакаем, ну, не тое, чтобы гульні. Што нам чакаць? Пра яе падчас самой гульні мы нічога не даведаемся, але вось пасля я спадзяюся, што гаспадар Владимир прыйдзе і раскажа свае ўражанні, свае высновы, ну і падзеліцца тымі вынікамі, якія, я спадзяюся, будуць. Лепш, Зміцер, каб вы запрасілі некаторых удзельнікаў гульні, да, якія, можа, сёння былі нават праціўнікамі, але ж па нейкім прычынах там пагадзіліся, каб не я каментаваў гэтую гульню, а самі удзельнікі не з маёй секты, як это часам называюць. Таму, не, я таксама не адмоўлюся з вами пра гэта паразмаўляць, але ж больш аб'ектыўную карціну вы атрымаеце якраз ад удзельнікаў гульні, а я ўжо буду адказваць за яе вынікі. Ну так, тут я цалкам згодны. Дарэчы, у секту Мацкевіча не ўвахожу, тут можна паказаць у куце, як это казаў Дашкевіч, партрэта Мацкевіча не вісіць у нас у студыі. Ну, можа, пакуль, я ж не ведаю, можа, часы зменяцца, але сапраўды тых публічных удзельнікаў гульні, якія самі будуць згодныя падзяліцца сваімі ўражаннямі, мы з задавальненнем прымем у сябе ў студыі, выслухаем іх меркаванне. Дзякуй вялікі. Я нагадаю, што у нас у эфіры быў палітычны філосаф і метадолог Владимир Мацкевич. Дзякуй, спадар Владимир. Сочым за гульнёй. Ну і подписываемся на YouTube канал Еврорада. До сустрэчы. Жыве Беларусь.